Праграма максімальна накіравана на практычную дапамогу маладым спецыялістам. Ад тлумачэння юрыдычных тонкасцяў да мер сацыяльнай падтрымкі і разбору найбольш частых памылак у першыя гады практыкі. Закранулі сістэму настаўніцтва. Яе ўкаранілі ў 103 установах Гомельскай вобласці. Тэрмін адаптацыі пад кантролем дасведчанага калегі ад 6 месяцаў да года. Дзякуючы сістэмнай працы 90% учорашніх выпускнікоў застаюцца пасля адпрацоўкі. Мы провели анкетирование среди молодежи первого года работы. Участвовало в этом анкетировании 594 человека. И есть вопросы на сегодня по жилью, есть вопросы по закрепляемости, есть вопросы в том числе и по наставничеству. Поэтому мы хотели бы те вопросы, которые задавали молодые специалисты анонимно, все-таки разъяснить, разрешить. Это наше будущее, это наша смена, это люди, которые будут нас лечить. И хотелось бы говорить о тех проблемах, которые поднимают сами молодые специалисты. Их запросы абсолютно разнообразные, начиная от жилья и заканчивая возможностью перепрофилирования по той или иной специальности. Хотелось бы получить на выходе компетентных, грамотных медицинских работников. Если говорить о молодых специалистах первого года отработки, то в системе городского здравоохранения их больше 150. Сёлета Гомельскі дзяржаўны медыцынскі універсітэт выпускае з лячэбнага факультэта 347 дыпламаваных урачоў і яшчэ 114 спецыялістаў падрыхтавалі на медыка-дыягнастычным факультэце. Тым часам эксперты адзначаюць павелічэнне колькасці ўрачоў і медсясцёр, якія заключаюць кантракты на максімальны тэрмін адразу пасля заканчэння абавязковай адпрацоўкі.